Кажуць, гэта час руху наперад, дынамікі і пачынанняў, якія патрабуюць смеласці і рашучасці. У Добрушскім раёне сямейная гаспадарка адраджае нацыянальную пароду коней запрэжаную. Пра тых, для каго гэта не проста сімвал года, а сэнс і лад жыцця, Уладзіслава Галабокіна. Гэтай жывёле прыпісваецца энергічнасць, запал, амбіцыйнасць. Лічыцца, што конь валодае выдатнай воляй, сілай, умее сябраваць і любіць, але можа быць свавольным і ўпартым. Усё як у самай сапраўднай навагодняй казцы, без запрэжкі, але з коньмі. У Добрушскім раёне сям'я Каранчук займаецца адраджэннем нацыянальнай пароды. Наталля пра кожнага са сваіх коней можа казаць гадзінамі. Усіх любімцаў жанчына забірала паступова. Ад іх набыла ў племянных гаспадарах, іншых літаральна выратавала ад бойні. Трэція нарадзіліся тут, у Жгунскай будзе. Усяго их у яе 22. Это башня, ей почти 3 года, мы занимаемся с ней заездкой, мы уже ложили на нее седло, знает уздечку, уже всадник подсаживался, ну так, буквально на пару минут пошагали. То есть со всеми лошадками мы ведем полномерную работу. Она очень контактная, оближет, облащет. Яшчэ з дзяцінства Наталля захаплялася верхавой яздой, займалася на наравістых спартыўных жарабцах, а аднойчы ёй дастаўся зусім іншы конь, падатлівая паслухмяная прадстаўніца беларускай запрэжнай пароды. Зараз яе пагалоўе скарачаецца, страшна шмат ліній. Сёлета Наталлю атэставалі і далі афіцыйны статус племгаспадаркі. Усяго развядзеннем беларускіх запрэжных у краіне займаецца 8 гаспадарак. Вникая в историю, в принципе, этих лошадей, стало ясно, что эта порода вымирает. То есть точка невозврата считается, когда меньше 400 кобыл маточного поголовья. У нас сейчас на этот год 160 количество маточного поголовья. Поэтому для проблемы это уже риск исчезновения. 2026 год пройдзе пад знакам чырвонага вогненнага коня і лічыцца часам руху наперад, рэзкіх паваротаў і падвышанай адказнасці за рашэнне. Ён прыносіць дынаміку, узмацняе канкурэнцыю, патрабуе умення хутка адаптавацца. У вас столько лошадей, как думаете, вам принесет это удачу в следующем году? Очень хотелось бы. Наверное, больше всего мне бы хотелось, чтобы люди как-то в году лошади приобщились к лошадям, может, познакомились с этими животными, пришли, погладили, почесали, поинтересовались. Конечно, хотелось бы, чтобы год лошади стал действительно годом лошади. Напярэдадні Новага года ўсім хочацца верыць у чараўніцтва і спадзявацца, што цуды здараюцца. А сімвал Новага года надасць сілаў, стойкасці, высакароднасці і грацыі. Уладзіслава Галабокіна, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія Гомель. Гэты і